Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А дзе гэта наш Лесік? Сказаў, што рыхтуе нейкі грандыёзны сюрпрыз. Ого, цікава, што гэта будзе. Ой, Ты бачыла? бачыла. Вяртаецца, хавайся. Гледачам добраранка, усім салют. Ой, гэта Лесік ці не? Падобны. Лепшыя настаўнікі, няўдачы нашы. Але нейкі дзіўны. Гэта, мабыць, і ёсць сюрпрыз. Лесік, раскажы, калі ласка, што тут адбываецца? Сёння не Лесік я, а майстар Йода. Йода? Вара, хавайся. Ён зараз пачне нас йодам мазаць, а гэта балюча. Чакай, Казечка. Майстар Йода – гэта герой знакамітага фантастычнага серыяла «Іншапланетянін». Дасціпнасць радуе мяне. Хай будзе розум свету з вамі. Ты ўпэўнена, што йоду не будзе? Не будзе, не хвалюся. Гэта проста такая гульня. Гульня – пачатак лепшага жыцця. Тады мы хочам пагуляць, правда, Вара? А чаму бы не? Так, кім жа я буду? А я ўжо ведаю. Толькі мне трэба падрыхтавацца. Дык хадзім хутчэй. А як жа Лесік? Ой, прабачце, наш шаноўны майстар Йода. А мы яму мультфільм уключым. Пра буронку Дашу. Смех твой незразумелы для мяне. Буронка сябар, бо выбрала святло і дабрыню. Ой, не магу. Ну ты, Лесік, даеш. Буронка выбрала святло і дабрыню. Сядзі тады і глядзі на яе. А мы пайшлі пераапранацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, пасачыце тут за нашым Лесікам. Мы такие классные с тобой, Вара. Глядзі. О, усыпела буронка Даша нашего майстра Йоду. 3, 4. Подъем! Что? Галактика у небяспецы. Нас атакують! Дзяўчынкі, хіба можна так палохаць? Ты болей не майстер Йода. Не, хопіць пакуль. Добрага памалу. Шкада. А мы ўжо таксама прыдумалі сабе вобразы знакамітых фантастычных герояў. І каго? А ты здагадайся. Вара, я першая покажу, можна? Можна. А я буду табе дапамагаць. Трымай курс на сістэму Медузы! Трымаю. Лесік, я пачынаю. Увага! Увага! У нас эпідэмія. Дапамажыце, хто можа. Дапамажыце, хто можа. Дякую, дарагі пришелец. Вы уратавалі мяне. Дык гэта ж з мультика. Як яго? Ну, там яшчэ такі робот смешны быў. Не памятаю. Лесік, Лесік, а яшчэ мудрым джедаем прыкідваўся. Даем яшчэ падказкі. Карысных выкапняў няма. Вады няма. Расліннасці няма. Планета населеная роботамі. Дык з гэтага трэба было пачынаць. Ты робот з планеты Шалязяка. Правильно. Ну, нарэшце. Фу, я ж стамілася. Ну, прабачце, я і сам хацеў хутчэй адгадаць, але не атрымалася. Ну, Лесік, не хвалюйся. Галоўнае, што ты правільна здагадаўся. А цяпер яшчэ цябе адгадваць? Крыху пазней. Таму што зараз для нашай стомленай Касі з планеты Шалязяка мультфільм. Правда? Будзе здорова. А чаму толькі для Касі? Мы з гледачамі таксама хочам, правда, сябры? Не жартую, я жартую. Вядома для ўсіх. Глядзім.
все, у Афінах разом з ВІП-падарожнікам побывали, адпачылі, можна працягваць гульню. Вара, я готова адгадваць твою гераіню. А цяпер я буду табе дапамагаць, добра? Добра. Лесик, а ты гляди и слухай уважливо. Подсказка першая. Мой персонаж умее рухаться, як маланка. Ого! Твой герой, напэўна, чараўнік. Не без гэтага. Другая подсказка. Яшчэ я разумею мову раслін. Ты гэта не кветочка. Ага. Ай-яй-яй, а ён што? Ай-яй-яй. Што яна табе кажа? Не могу сказать, гэта сакрэт. Так, сакрэт. Вывучы сам мову раслін і даведаешся. І яшчэ одна подсказка. Я, як і ўвесь мой народ, умею прыгожа спяваць. Дакажы. Калі ласка. Luna adesso sei madre, ma che fece di te una donna non c'è, dimmi luna d'argento, come lo culerai se le braccia non hai? Сапраўды, вельмі прыгожа. Ну, дык ты здагадаўся, хто Вара? Які персонаж? Хутка рухаецца, умее размаўляць з раслінамі і цудоўна спявае. Ёсць у мяне адна ідэя. Ну, дык кажы! Але мне трэба яе праверыць. Яшчэ пытанне можна? Калі ласка. Ці не мае твой народ такія прыгожанькія завостраныя вушкі? Вядома, мае. Яны ва ўсіх менавіта такія. Тады мне ўсё зразумела. Вара, ты эльф. Правильно. А завуць мяне Арвен. Вельмі прыемна. Лесик, ты малайчына. Хутка здагадаўся. Просто я вельмі люблю глядзець фантастычныя фільмы і чытаць казачныя гісторыі. А фантастычныя мультфільмы ты любіш? Вядома, хто іх не любіць. Тады для цябе і для нашых гледачоў прыз. Мультфільм пра фіксікаў. Вось дзякуй, глядзім, сябры. Ну, Лесик, ну скажы яшчэ што-небудзь, як майстар Йода. Не буду. Ну, калі ласка, ну, Лесічак, нам так спадабалась. Не хочу. Сябры, давайте разом яго попросім. Калі ласка, майстра Йоду! Ну, добра, добра. Толькі один раз. Ура! Вара, слухай. Ага. Зараз. Ну, я так не могу. Не глядзіце на мяне так. Як? З чаканнем. Я сам усё скажу, калі падрыхтуюся. Ну, добра, не будем цябе прыспешваць. У цябе яшчэ наперадзе цэлы дзень. А зараз час развітвацца з гледачамі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! Я настроіўся. Ну, давай. Промні сонца, як толькі вызірнуць за небасхілу, сустрэнемся мы з вамі, як заўсёды, Зранку? зранку. У нашым добрараді!